Не нашая ніва. Легенда беларускай прэсы у дапамогу акупанту. Была некалі выдатная газета. Там расказвалі пра антысавецкую партызанку. Там дыскутавалі Тарашкевіца ці Наркамаўка. Друкаваліся гістарычныя эсэ. Яе карэспандэнты асвятлялі гераічную барацьбу чачэнскага народу з Расеяй. Яна, яны. Цяпер там героі Навальныя, зоркі шоу-бізу, а яе кіраўніцтва не толькі аблізвае мясцовых калабарантаў ад палітыкі, але і хіба што не наўпрост заклікае акупанта. Ад выдання засталася толькі назва. Здагадайцеся, якая. Прыкладаў процьма. Пакуль займацца кантэнт-аналізам не будзем. Тут прывядзем толькі два. Так, год таму расійскае выданне «Камерсант», якое, як усе расійскія быццам бы СМІ, падкантрольнае Крамлю, бярэ інтэрв'ю з Валерыем Цыпкала, чалавекам, які гадамі працаваў на рэжым узурпатара Лукашэнкі. Чалавек, які ніколі не сказаў нічога супраць Расеі, у падтрымку ахвяраў расійскай агрэсіі, ад якога ніколі нічога не чулі на беларускай мове. Ён чамусьці зараз лічыцца беларускім апазіцыянерам. Больш за тое, у яго няма аніякага статусу, ён нікога не прадстаўляе, але чамусьці у яго бярэ інтэрв'ю федэральнае расійскае выданне. Але, як кажуць ва ўкраіне, то таке. І што кажа гэты спікер? Аказваецца, знаходжанне Беларусі ў АДКБ ніяк не пагражае ані беларускаму суверэнітэту, ані суседнім краінам. Ён не ведае пра расійска-украінскую вайну, забыўся, што згодна з перакананнем расійскага фюрэра Расія нігдзе не заканчваецца, што АДКБ – вайсковы саюз. Смешна. Усё гэтае лайно ведае і свядома хлусіць. Гэтага не ведае быццам бы беларускае выданне «Наша ніва», якое перадрукоўвае гэтае нешта. Ды ладна. А калі перадрукоўвае, то што нам замінае лічыць нашу ніву прадажнымі калабарантамі? Колькі дзён таму «Наша ніва» друкуе ў сваім пабліку другую навіну. Роўна год таму Віктор Бабарыка напісаў пост у Фейсбуку, у якім аб'явіў аб вылучэнні сваёй кандыдатуры на прэзідэнцкія выбары. Гэта падзея запусціла перамены ў Беларусі. Усё гэта было цытатай. Ну ладна, можна пагадзіцца з тым, што тут фігура больш маштабная за Цыпкалу. Выходныя дні, адсутнасць інфармацыйных падставаў, а для неверагодных беларусаў за такую падставу можа сысці і юбілей публікацыі паста. Сапраўдныя журналісты, не смейцеся, цяпер мы жывем у такіх рэаліях. Але на блакітным воку заяўляць, што менавіта рашэнне банкіра высунуць сваю кандыдатуру на неіснуючых выбарах стала трыгерам для нейкіх зменаў. Тут, пэўна, нават радыё Свабоды прыбалдзела б. То бок, не 26 год тыраніі, не ранейшыя трупы, ні купа паламаных лёсаў, ні чарговая нахабная хлусня рэжыма пра 80% падтрымкі ўзурпатара. Нарэшце, не такое ж высоўванне Ціхановскіх. Пост Бабарыкі. Вы сур'ёзна? Відавочная джинса, былыя калегі. Не цісне? Не выдаеш замоўцу, так. Гаспрам жа тут ні да чаго, праўда? Ці расійскае народнае дастаянне вырашыла падтрымаць фінансава незалежнасць Беларусі? Дарэчы, пра якія вы перамены, нашаніўцы, кажаце? Максімальнае збліжэнне узурпатара з Масквою? Пераўтварэнне аўтарытарызму ў фашызм? Атаясамленне апазіцыі з прарасейскасцю? Вынішчэнне пратэснага патэнцыялу? Дабіццё веры ў нейкія беларускія незалежныя СМІ? Ці можа вы смерці, збіццё, згвалтаванне, пазбаўленне волі, эміграцыю называеце пераменамі? Ну, тады сапраўды шчыра антынацыянальны палітык разам з другімі прарасейскімі і быццам бы апазіцыйнымі кандыдатамі з іх мірныя акцыі ў межах закона і «мы не перагледжваем геапалітычную арыентацыю дзяржавы» быў прызваны накіраваць абуранае Лукашэнкам грамадства на нейкую іншую ніву. Зараз можна дакладна сцвярджаць, што гэтая ніва не нашая.